Самая калядная лялька – гэта анёл. І зараз мы зробім анёла ляльку-скрутку. Нам патрэбен один квадратик трошки побольше, другі трошки меньше, трошки ваты і чырвоныя нітачкі, каб мацаваць усе канструкцыі. Пачынаем! Вату трэба пакласці на сярэдзіну вялікага кавалачка тканіны і скласці яго трохкутнічкам вось такім чынам. А потым вось так сфарміраваць галоўку. Зафіксуем яе чырвонаю нітачкаю. Ось гэта будзе галава ў нашага анёлка. Ён ужо ў нас галавасты. А далей што робім? Далей шукаем куточкі. Вось гэтыя гарызантальныя створаць ручкі, а ніжні куточак гэта будзе цела. Ручкі будзем падгортваць у сярэдзіну вось так куточкам і трошкі загорнем, каб ніткі не тырчэлі з усіх бакоў. Вось такім чынам. Бяром кароткую нітачку і завязваем далонькі нашаму анёлу. Нашаму анёлу трэба моцныя рукі, бо мы часта да яго звяртаемся па дапамогу, таму ручкі ў яго абвязаныя чырвонаю нітачкаю, абярэжнаю, каб толькі добрае нам рабілі, каб ні да чога злога рукі анёлаў не дакраналіся. І зробім другую ручку. Вось дзве ручкі ў нашага анёла ёсць, а зараз доўгая нітачка, которой перавязвалі шыю, пойдзе рабіць крыжык на яго целе, на грудях. На грудзі, потым вось так па поясу, а потым яшчэ раз накрыж. Вось, вярнуліся да шыі і завяжам з той першай нітачкай на вузельчык. Цела анёла у нас гатова. Рукі ў нашага анёла ёсць, зараз патрэбны крылы. Меншы квадратик складваем дыяганальна і збіраем гармонікам ад кароткага канца, вось так складачкамі, гармонікам. Склалі і вы бачыце, у нас уже ёсць крыльцы. Зараз трэба замацаваць іх чырвонаю нітачкаю, каб не зляцелі некуды ад нас. Завяжам тут вузельчыкам і замацуем на спіне ў анёла. Вось ён наш анёлак, вось нашы крыльцы. Прыкладаем і фіксуем яшчэ разок. Вось зараз наш анёл гатовы да справаў прыляціць у любое месца зямлі і дапаможа абавязкова. Анёл можа стаць і цацкай для ўпрыгожвання ялінкі ці каляднага букета. Вось у мяне засталіся лішнія ад вяночка галінкі яловыя, которые я принесла з лесу, і яны зараз упрыгожаныя анёлкам. Яшчэ одно заданне мы выканалі. Чакаем наступны дзень і адкрыць новы канверцік адвент-календара цёці Іры.